Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы пачынаем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі у наших стрымах Еўрарадыё. І першым нашим гостем на сёння стаў, за што мы яму удзячныя, дарадца Светланы Тихановскай па навуцы і адукацыі Павел Церашкович. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаем. Ну, безумоўна, спадар Павел, я б хацеў з вами абмеркаваць пытанне навукі і адукацыі. Ну, адукацыі найперш, бо што-нішто троху вучыўся, дык сам памятаю, разбіраюся збольшага ў адукацыі, у навуцы слабаваты. Таму калі раптам захочаце што сказаць, то пад вашу адказнасць. Але мы з вами дамаўляліся пасля таго, як на адной са сваіх нарадаў Лукашенко чамусьці істэрычна пачаў разважаць пра балонскі працэс, пра магістратуру, якая нам, я так зразумеў з яго слоў, і не патрэбная ўвогуле, што за магістратура, увогуле там я не ведаю там што адбываецца. Ну і ўвогуле пачаў разважаць пра тое, што усе гэтыя прыдумкі захаду кшталту балонскага працэсу толькі такая шматхадовачка, каб выцягнуць беларускую моладзь з Беларусі некуды там у гэтую загніваючы захад. Скажите, ласка, ўсё ж таки, давайте, может быть, с агулам такой пачнем. Балонскі працэс, што гэта сябе ўяўляе і наколькі у яго на сёння завязаная беларуская адукацыя вышэйшая? Балонскі працэс – гэта стварэнне адзінай прасторы вышэйшай адукацыі ў Европе. Ён пачаўся ў канцы мінулага стагоддзя, і асноўны сэнс балонскага працэсу – гэта унесці нейкія агульныя стандарты, нормы, прынцыпы у краіны Еўразвязу, і не толькі, бо адзіная прастора вышэйшай адукацыі, яна выходзіць за межы Еўразвязу. Гэта, скажем так, перадусім гэта стандартызацыя, і яна была накіравана у тым ліку на тое, каб грамадзяне Еўрапейскага звязу маглі вучыцца па-за межамі сваёй краіны. Вось тут ужо не толькі стандартызацыя, а гэта ўжо палітыка стварэння агульнаеўрапейскай ідэнтычнасці. І вось гэтая праграма Erasmus, яна была менавіта на тое накіравана, каб на працягу, напрыклад, 4 гадоў бакалаўрыяту студэнт мог адзін семестр адвучыцца за мяжой і адчуць, што такое вось культурная, моўная разнастайнасць Европы. Вось у гэтым асноўны сэнс балонскага працэсу. Гэта стандартызацыя. І балонскі працэс, ён зафіксаваў, што вышэйшая адукацыя, яна складаецца з 3 узроўняў. То есть базовый ўзровень – гэта бакалаўрыят, наступная ступень – магістратура, і потым уже навучанне ў дактарантуры. Дык вось я хочу дадаць, што не толькі гэта балонскі працэс, не толькі гэта Европа, а ў 2011 годзе ЮНЕСКО прыняла стандарт адукацыі ва ўсім свеце. І там магістратура, яна таксама зафіксавана як 7-й узровень адукацыі, калі там браць ад пачатковай. То бок гэта абсалютная такая норма для ўсяго свету, ну і для тых краін, якія ўваходзяць у Арганізацыю Аб'яднаных Нацый. Здаецца, Беларусь адтуль яшчэ не выходзіла. Тым не менш, калі браць сённяшнюю уключанасць ось у гэтыя працэсы стандартызацыі як еўрапейскай, так у прынцыпе і сусветнай, калі вот казаць шырэй пра ААН, якая гэта уключанасць, які ўзровень і чаму гэтая уключанасць выклікае такое некае непрыняццё з боку і Лукашэнкі, і беларускіх чыноўнікаў? Дарэчы, гэты працэс пераходу вось на стандарты адзінай прасторы вышэйшай адукацыі, ён адбыўся, ён існуе,
І ну шчыра кажучы, вось Лукашенко павінен быў сказаць: дзякуй вам вялікі, што вы вось на нас націснулі, гэта зрабілі. Чаму? Таму што раней вышэйшая адукацыя была 5 гадоў, зрабілі бакалаўрыят, яна стала 4, так вы скарацілі выдаткі дзяржаўныя на адукацыю. Вось. Але пасля 22-го года удзел Беларусі вось у стварэнні гэтай прасторы быў спынены. Гэта была ініцыятыва камітэта балонскага працэсу, які ў аднабаковым парадку просто спыніў камунікацыю з кіраўніцтвам адукацыйным і ў Расіі, і ў Беларусі. То бок нейкага выхаду ці там выштурхоўвання Беларусі з балонскага працэсу не адбылося, просто спынілася камунікацыя. Ось. Ну, а чаму гэта выклікае такое раздражненне? Ну, тут абсалютна відавочна. Ну, не падобнае на тую сістэму, якой вучыўся Лукашенко. Тады не было бакалаўрыятаў, не было магістратур, не было дактарантуры, як аспірантуры. Ось. І гэта раздражняе, што гэта вось нейкая задумка захаду, каб выцягнуць нашыя мазгі лепшыя, і гэтак далей. На самой справе не. Бакалаўрыят, магістратура – гэта універсальныя ступені адукацыі. І магістратура, яна вельмі пашырана вось у гэтай адзінай прасторы вышэйшай адукацыі еўрапейскай, там каля 21% студэнтаў гэта магістранты. А ёсць краіны, напрыклад, там Хорватыя тая ж самая, там у іх доля магістрантаў до 40% доходзіць. Але калі вот усё ж таки паспрабаваць знайсці нейкае рацыянальнае зерня ў словах Лукашэнкі про тое, што нібыта выцягваюць ці выманіваюць моладзь беларускую на захад, мазгі выцягваюць, наколькі гэта можна ў прынцыпе з нацяжкай, без нацяжкі, але ці адпавядае рэчаіснасці ў пэўнай ступені? Но, па-першае, магістратура, існаванне магістратуры ў Беларусі ніякіх адносінаў да гэтага няма. Абсалютна. Была яна, не было магістратуры, ўсё роўна пэўная часть моладзі ехала вучыцца на захад. І вось калі паглядзець на тыя працэсы, якія адбываюцца з арыентацыяй беларускай моладзі ў апошнія дзесяцігоддзі, то тут адбыліся вельмі істотныя зрухі. У 2012 годзе 77% беларусаў, якія вучыліся за мяжой, вучыліся ў Расіі. А на 23 год, гэта вось апошняя статыстыка, якая ёсць ЮНЕСКО, 58% беларусаў ужо вучыліся, умоўна кажучы, у краінах захаду. І вось за гэтыя гады, калі паглядзець абсалютную колькасць, то у Расіі колькасць беларусаў скарацілася больш чым у 3 разы. А ў Польшы выросла ў 4 разы. Вось і ўсё. Моладзь выбірае захад. Замілаванне Расіі, яно скончылася даўна, і, здаецца, вось скарачэнне, яно моцнае, пачалося пасля таго, як захапілі Крым, Донецк, Луганск і гэтак далей. І моладзь пераарыентавалася на захад. Вот гэтую мы тэму зараз працягнем. Просто я хацеў бы трошечку такой канспіралогіі, можа быць, дадаць, только наколькі яна адпавядае рэчаіснасці, тому что як толькі Лукашенко пачаў казаць про магістратуру, вось гэты ўзровень ужо адукацыі, адразу пачалі казаць: ну конечно, як Коля хадзіў у школу, так тады Лукашенку цікавіла, якіх там чарвякоў вывучаюць па школьнай праграме. Як ён ужо пачаў до універсітэта дарос, дзе ён там у кітайскім нейкім, пекінскім нейкім універсітэце вучыцца, калі ўстала пытанне далейшая навука адукацыі, нейкай магістратуры, тады ўжо і магістратура яго зацікавіла. Наколькі, вот як вы лічыце, гэта звязана, не звязана? З чаго раптам сядзеў, то пра чарвякоў школьных разважаў, то зараз пра магістратуру?
Я бы сказал, что это не конспирология, это абсолютно відавочна. Мы раней адсочвалі, як менялся яго погляд і менялася увага по меры того, як старэйшым становился Коля. Гэта такое ёсць, безумоўна. І у свой час я казал, что усе спробы рэфармаваць беларускую адукацыю скончацца на той момант, калі Коля нарэшце скончыць свою адукацыю. Гэта так. Але я хочу падкрэсліць, што магістратура, яна уже не першы раз раздразняе Лукашенко, і вось першыя спробы яе згарнуць былі яшчэ у канцы десятых гадоў, я не памятаю, 17 ці 18 год дакладна, калі магістрантам перасталі даваць адтэрміноўку ад войска. І гэта быў такі вельмі моцны удар па магістратуры, вось што шмат хто са студэнтаў, хлопцаў, яны перасталі проста туды паступаць. Так што да магістратуры прэтэнзіі ў яго такія даўнія. Калі ўсё ж таки ён гэтую сваю лінію будзе весці далей, безумоўна, тады яе падтрымаюць адпаведныя там чыноўнікі ад адукацыі, так званы гэты міністр адукацыі і гэтак далей, то да якога выніку гэта можа прывесці? Я думаю, што яна будзе больш скарачацца. Але я тут бачу, што міністр, ён все ж таки адстойвае нейкія пазіцыі, каб магістратура захавалася. І ёсць падстава тое, што вось у магістратуры там каля 10 тысяч студэнтаў вучыцца, каля 60% гэта замежнікі. І вось гэтую рыторыку ён і сам Лукашенко падхапіў, што вось калі яны грошы плоцяць, то хай плоцяць, хай яна будзе для замежнікаў. Але вось такое ўражанне, што для беларусаў яна будзе скарачацца, і адзіная зачэпка, што вось магістратура гэта падрыхтоўка да навуковай выкладчыцкай дзейнасці, і толькі. Гэта памылка грубая, таму што ва ўсім свеце магістратура гэта не толькі падрыхтоўка да навуковай дзейнасці. Шмат у якіх краінах, асабліва ў еўрапейскіх, каб заняць службовую пасаду у дзяржаўнай адміністрацыі, трэба быць спецыялістам, трэба мець ступень магістра. Я ўжо некалькі разоў пра гэта казаў, што вось феномен фінскай адукацыі сярэдняй, якая адна з лепшых у свеце, звязана з тым, што усе выкладчыкі, усе настаўнікі, яны маюць ступень магістра. То бок гэта, сучасныя такія патрабаванні. А вось у Беларусі хутчэй за ўсё зведуць да таго, што там будуць вучыцца літаральна лічаныя адзінкі грамадзян Беларусі. Вось гэты момант мяне і цікавіць. Безумоўна, зарабляць на замежніках, усё, на чым можна зарабіць, яны будуць зарабляць, нават калі ім гэта магістратура не падабаецца, але для замежнікаў хай сабе грошы нясуць, хай будзе. Калі для беларусаў гэта будзе змяншацца, магчымасць там паступлення, атрымання і гэтак далей, то вось гэта зніжэнне колькасці магістрантаў да чаго прывядзе, калі разважаць ввогуле пра беларускую вышэйшую адукацыю? Тут глядите, выкладчыцкі склад беларускіх універсітэтаў, ён там набліжаецца, медіана ўзроставая дзесьці там за 50 добра, а можа і болей. І асабліва гэта тычыцца тых выкладчыкаў, якія маюць навуковую ступень кандыдата і доктара навук. Асабліва дактароў, там яны як дыназаўры просто выміраюць. Прытоку моладзі няма. І вось шмат для каго, для моладзі магістрская ступень гэта такая вось зачэпка, каб усё ж таки мець магчымасць выкладаць. І вось калі і гэта будзе звужацца, то праблемы ў вышэйшай школы будуць вельмі вялікія, таму што яшчэ раз вось тая палітыка, якая вялася на працягу апошніх дзесяцігоддзяў, яна адбіла жаданне ў моладзі ісці ў навуку,
Ну, навуку фактично убили, засталіся толькі там будынкі ў акадэміі навук з гэтымі калонамі вяліснымі, а зараз ідзе уже бачна до таго, каб просто будзе забітая вышэйшая адукацыя, таму што моладзі там няма, моладзь туды не ідзе. А няўжо яны гэтага не разумеюць, калі моладзь не будзе ісці вось туды далей па вось гэтых прыступках атрымання адукацыі, ну хто застанецца у акадэміі навук, там у іншых вось гэтых установах, дзе ну как бы апрыоры павінны быць людзі, якія маюць шырокія веды, багатыя веды, а не тое, што ты там атрымліваеш выключна пасля заканчэння, там умоўна кажучы, ВНУ. Яны не разумеюць, чым это можа скончыцца і пагражаць. Ну, тут залежыць ад таго, како мы там лічым яны. Так, на ўзроўні там Лукашэнкі, яго адміністрацыі відавочна, што такіх думак не існуе. Калі паглядзець, ёсць такая рада рэктараў, там яны праводзілі аналіз, там яны турбуюцца, што сітуацыя вельмі складаная. Яна пагражае ўвогуле будучыні вышэйшай адукацыі, але ну, што яны могуць зрабіць? Практычна нічога. То бок разуменне ў спецыялістаў, калі там яшчэ захаваліся у том же самом міністэрстве, яны ёсць, але штосьці змяніць яны прынцыпова не здольныя. Я вось хацеў у вас спытацца, уже у сябе сфармуляваў пытанне, маўляў, ну ўсё адно ж будуць заставацца людзі, якія хочуць працягваць атрымліваць адукацыю, пашыраць свае веды. А калі у Беларусі вось паступіць там у магістратуру і гэтак далей магчымасці нема, то яны ж будуць все адно шукаць гэтыя магчымасці па-за межамі Беларусі. Але ў мяне такое ўражанне з вашых слоў склалася, што ад самага пачатку убіваецца ці будзе убівацца ў мазгі такая ідэалагічная нейкая аксіома, што да не патрэбна вам гэтая вышэйшая адукацыя. Не, ну закончыў сабе ВНУ і добра, і ідзі працуй, а гэта ўсё астатняе непатрэбнае, шкоднае і гэта. А можа ўвогуле не ідзі ты ў гэтае ВНУ, вон ПТУ ёсць і ўсё. Гэта сапраўды так, і апошнія гады гэтая лінія яна прасоўваецца наперад, што не абавязкова мець вышэйшую адукацыю. Ось дастаткова там мець нейкую спецыяльную, вы будете цудоўна жыць і атрымліваць цудоўныя заробкі, шчыра кажучы, а у шэрагу выпадкаў гэта сапраўды так. Калі мы паглядзім на тыя ж самыя заробкі настаўнікаў, яшчэ не самыя горшыя, самыя горшыя заробкі там музейных супрацоўнікаў. Уявіце себе, колькі трэба вучыцца, каб стаць вось сапраўдным спецыялістам і атрымліваць там мізер. Ну і калі гэта параўнаць там з заробкам таго ж будаўніка ці там зваршчыка, сапраўды яны будуць значна большыя. Ось, але галоўная праблема, што дэфіцыт працоўных кадраў і менавіта не тых, якія патрабуюць вышэйшай кваліфікацыі. Таму гэты націск такі ідзе ідэалагічны, што трэба вось умацоўваць такую спецыяльную адукацыю, а не вышэйшую. Канешне, панаатрымліваюць гэтых сваіх адукацый нейкіх яшчэ больш за вышэйшую, а потым пачынаюць думаць, ці правільны тут рэжым, што тут за ідэалогія, а чаго это Лукашенко сядзіць ужо 30 гадоў на адным месцы. Навошта нам гэтае ўсё? Так, гэта сапраўды так. І ведаеце, любая дыктатура, яна заўсёды ў першую чаргу, калі пачыналіся рэпрэсіі, калі пачыналіся чысткі, з каго пачыналі? З тых людзей, якія выглядаюць разумнымі. Ну, я прыведу прыклад такі ўжо самы максімальны, гэта дыктатура Пол Пота і Иeng Сары у Кампучыі, дзе вырашылі пабудаваць такі ідэал бескласавага грамадства, па Марксу ўсё яны рабілі, ось, шляхам знішчэння ўсіх, хто не селяне. Ось. Ну і першую чаргу каго сталі знішчаць? Той, хто пісьменны. А якая прыкмета ў пісьменнага чалавека? Акуляры.
Вы бачили человека в окулярах, и все. Там нават не стрелялі, бо не хапало у іх боеприпасов. Вось, просто вось киркой по потылице дзёбнули, и все. Так что вось нас бы з вами у першую чаргу. Вось. Ачкарик, все, трэба ў расход. Вось. І так заўсёды вось дыктатура у першую чаргу яна імкнецца або кантраляваць вельмі жорстка людзей адукаваных, або ўвогуле зменшыць іх колькасць, ну, каб было як мага меней. Дарэчы, там жа ж штогод, здаецца, складаецца рэйтынгі навучальных установаў вышэйшых. Калі браць апошнія, то што там з беларускімі ВНУ у гэтых рэйтынгах? Ну, там ўсё выглядае вельмі сумна. Увогуле гэтых рэйтынгаў, шчыра кажучы, вельмі шмат, але ёсць 3 рэйтынга, якія лічацца самымі такімі прэстыжнымі. І вось з гэтых 3 толькі ў адным, у QS University World Ranking, Беларусь прысутнічае. Прысутнічае беларускі дзяржаўны універсітэт, але вось за 3 гады апошні рэйтынг БДУ обвалился, инакш не скажешь, с 288 места до 417. Это просто жах. И вот в этом рейтингу, там у самом конце, рейтингует только первые 1500 университетов, присутничая Политехничная академия. Усё на этом. Далее, самый престижный рейтинг – это рейтинг Times Higher Education. А у гэтым рэйтынгу калісьці был беларускі дзяржаўны універсітэт. У 2016 годзе ён был прыкладна на ўзроўні 851 месца. Зараз яго там няма. То бок назва ёсць, але пішацца, што ніякіх дзеянняў, ніякага рэйтынгавання увогуле не праводзіцца. І трэці рэйтынг, гэта шанхайскі рэйтынг універсітэтаў, ну, вы глядзіце, нібыта сяброўская краіна рэжыму, так? Вось. І гэты рэйтынг наўмысна был зроблены у адказ на першыя 2, каб падтрымаць перадусім месцы кітайскіх універсітэтаў. І там адзіная зачэпка для беларускага дзяржаўнага універсітэта – гэта прадметны рэйтынг по фізіцы паміж 4-й сотняй і 5-й сотняй. Ну, гэта больш-менш добра. Але там ёсць агульны залік універсітэтаў сусветнага класу. І вось калі пачынаеш там шукаць, там краіны такой, як Беларусь, увогуле няма. А ніводны універсітэт туды не трапіў. І ну, дзеля параўнання, там ёсць універсітэт Акры з Ганы. А там ёсць універсітэты з Марокко. Даруйце, неспадзянка. Там ёсць універсітэты з Марокко, а вось Беларусі проста як краіны няма. І гэта, конечно, вельмі крыўдна. А ў чым прычына? Вот здавалася б, колькі гадоў таму, там 5, там, можа быць, больш-менш, але прысутнічалі і на лепшых пазіцыях, і больш, калі не памыляюся, ўсё ж такі ВНУ прысутнічала. А што раптам здарылася? Як у тым гумарыстычным меме. А што случилось? Хто в этом вінаваты? Это з-за чаго? Там, я не ведаю, там палітычныя нейкія рэпрэсіі, як там сказалі, падходы нейкія такія сталі незразумелымі. Ці што, у чым прычына? Ну, галоўная прычына вось у чым. Гэтыя рэйтынгі, яны ў першую чаргу заснаваныя на вымярэнне таго, які ўклад у навуку уносіць канкрэтны універсітэт. А гэта вылічаецца вельмі проста. Колькасць надрукаваных артыкулаў у
прэстыжных часопісаў, а гэтых часопісаў не так ужо і шмат, і прабіцца туда вельмі і вельмі цяжка. І калі вось артыкулы ці там кніжкі надрукаваныя, як іх цытуюць. І вось паглядзіце, у мінулым годзе была нарада, прысвечаная менавіта вышэйшай адукацыі з удзелам Лукашэнкі, і Іванец, міністр адукацыі, ён с таким годаром казал, что у меня 30% выкладчиков занимаются наукой. Так даруйте, а что с іншымі 70%? Справа ў тым, што калі выкладчык не займаецца навукай, ён увогуле не мае права выкладаць. Ёсць схема універсітэцкай адукацыі, якая была закладзена яшчэ у пачатку 19 стагоддзя, калі ствараўся Берлінскі універсітэт, і стваральнік яго Гумбольдт, ён зрабіў такі пастулат, што выкладанне павінна быць звязана з навукай. Выкладчык павінен несці самыя найноўшыя веды сваім студэнтам. А у беларускіх універсітэтах навука фактычна убітая. Вось гэтыя 30% гэта сведчыць пра тое, што яе няма. Нема навукі, нема артыкулаў, нема цытавання, ну і адпаведны рэйтынг. Я не глядзел індекс увогуле па колькасці навуковых артыкулаў, ну там, умоўна кажучы, не на душу насельніцтва, там на 100 тысячаў чалавек, і аказалася, што месца Беларусі паміж Непалам і Шры-Ланкай. Гэта вось з той серіі, што дакаціліся. Далей уже няма куды. Так што гэта асноўная прычына. Не займаюцца навукай. І выйсці з гэтай сітуацыі будзе вельмі і вельмі складана. А чаму не займаюцца навукай? Таму што шалёная нагрузка аўдыторная, такой нідзе ў свеце, у цывілізаваным заходнім свеце не захавалася. Вось, заробкі, даруйце, смешныя. І выкладчыку, які працуе у універсітэтах сённяшніх беларускіх, трэба як мінімум 1,5 стаўкі ўзяць і яшчэ дзесьці шукаць падпрацаваць, каб больш-менш не тое, што прыстойна існаваць, каб проста выжыць. І ўсё, гэта забівае навуку. Усе сілы ідуць выключна на выкладанне. І з гэтым, зразумела, ніякіх рэйтынгаў не будзе. Нема навукі, затое хапае ідэолагаў, намеснікаў там і дэкана па ідэалагічнай працы, і прарэктара, і ўсякай іншай трасцы дармаедаў, якія толькі спрабуюць нейкія там БРСМаўскія вось гэтыя ладзіць шабашы. Тым не менш, спадар Павел, я разумею, што і ідэалогія працуе, даводзіць, што трэба ісці у профессии специальные, а не высшую адукацию атрымліваць, а тым больш нейкую там магістратуру, дактарантуру, што сапраўды і рэчаіснасць такая, хочаш мець чым сям'ю карміць, то лепш ідзі зваршчыкам, а не выкладчыкам ва універсітэт і гэтак далей. Але ж все адно будуць знаходзіцца людзі, якім гэта карціць, якім хочацца здабываць новыя веды, і па сённяшніх магчымасцях. Усё ж таки, вось вы сказали про тое, что пасля 14 года скіраванасць там ці апантанасць, там улюбёнасць там у нейкую там Россию там і ў расійскі накірунак яна фактычна знізілася, але рэчаіснасць сённяшняя, закрытыя межы, абмежаванні для і магчымасці паступлення за мяжой ва універсітэты, як будуць уплываць на маршруты, якімі вось гэтыя жадаючыя працягнуць атрымліваць адукацыю, будуць рухацца і дзе будуць шукаць гэтую магчымасць ажыццявіць? Зразумела, вось апошнія падзеі закрыццём межаў яно такога энтузіазму не дадаюць, бо проста сітуацыя складваецца так, што калі
хлопец малады ці дзяўчына хочуць выехаць на захад вучыцца, то як гэта фізічна ўвогуле зрабіць? Гэта, конечно, вялікае пытанне. Конечно, ситуация в высшей адукации вельмі складаная, близкая до катастрофичной. Я увогуле кажу, что ідзе такая поступовая деградация, але тым не менш ёсць яшчэ напрамкі, ёсць яшчэ спецыяльнасці, дзе працуюць сапраўдныя прафесіяналы. И я хочу им просто сказать, что дзякуй вам великі, что вы там есть, и не глядячи на ўсіх гэтых намеснікаў дэканаў и проректоров по бяспецы, вы там працуеце. И ведаеце, я ж атрымліваў адукацыю в Советском Союзе, ідэалагічны тыск там асабліва на гістарычным факультэце БДУ был вельмі моцны, але тым не менш былі нармальныя выкладчыкі, якія займаліся і навукай, і выкладалі цудоўна. Зразумела, у савецкія часы ўсё ж таки выкладчыкі жылі непараўнальна лепш з тым, што ёсць сёння, але і сёння там шмат людзей, для якіх гэта іх лёс, гэта іх карма, і грошы для іх не галоўнае, а галоўнае тое, што яны могуць працаваць і могуць працаваць з моладзю. Я не буду называць канкрэтныя спецыяльнасці, канкрэтныя універсітэты, куды стоило пойти, каб их не засветить, але такие магчымасці ёсць. И яшчэ могу дадаць, что ёсць яшчэ самаадукацыя. И раней у Советском Союзе, не глядячи на все спецхраны, можно было пойти в библиотеку и знайсці разумную книгу. Зараз у сеціве увогуле абсолютно ніякіх абмежаванняў няма. І можна да той фармальнай адукацыі, якая даецца, дадаць самаадукацыю і стаць сапраўдным спецыялістам, адукаваным чалавекам, і застацца сапраўдным грамадзянінам сваёй краіны. Безумоўна, і самаадукацыя гэта выйсце, і ёсць пэўныя ВНУ, дзе можна працягнуць сваё навучанне. Хтосьці, нягледзячы на ўсе перашкоды, там зачыненыя межы, абмежаванні па паступленні для беларусаў у розных заходніх ВНУ, все адно прорвёцца і пойдзе да сваёй мэты праз заходнія ВНУ. Але шмат хто, наколькі я разумею, ўсё ж такі пойдуць і па ўсходняму накірунку. Тым больш, што расійскія ВНУ прапаноўваюць вельмі актыўна зараз і стыпендыі для беларусаў, открываюць нейкія магчымасці. Наколькі я разумею, Кітай таксама вельмі імкнецца пашырыць сваю прысутнасць, такую навуковую таксама. Падпісваюць дамовы аб супрацы, памятаю, колькі месяцаў таму, здаецца, БДУ там з нейкім там таксама пекінскім універсітэтам ці якім падпісалі аб супрацы дамову. Карацей кажучы, і гэта прычым вельмі падтрымліваецца чынавенствам і рэжымам лукашэнкаўскім. У чым небяспека? Тое, што атрымліваць вышэйшую адукацыю і потым працягваць атрымліваць новыя ступені гэтай адукацыі, там магістратура, будуць у Расіі ці ў Кітаі. Чым гэта для беларусаў-цэнтрычных беларусаў небяспечна? Тут глядзіце, ўсё ж таки ўплыў Кітаю, Расіі ён не аднолькавы. І тое, што робіць Расія, гэта робіцца значна больш, я б сказал, агрэсіўна. Ёсць такая арганізацыя Россупрацоўніцтва, гэта дзяржаўная карпорацыя, якая накіравана на прасоўванне ідэй там рускага свету, на прасоўванне рускай мовы, рускай культуры. Россупрацоўніцтва звычайна мае ў замежных краінах не больш за 2 прадстаўніцтвы. У Беларусі іх ужо 5. І, конечно, узнікае пытанне, а што ім тут трэба, што ў Беларусі рускай мовы хтосьці не ведае. І яны праводзяць такую агрэсіўную палітыку прасоўвання
стипендий для белорусов. Вот в апошние годы это 1300 стипендий на год. Гэта шмат. Я думаю, что больше ніводная краіна у такой колькасці стипендий не прадстаўляе. І стипендии яны пакрываюць практычна ўсе 100% выдаткаў на навучанне. І яшчэ тут вельмі бачна, што гэтая палітыка змянілася пасля 2020 года. Калі параўноўваць з 2019 годам, колькасць стипендий павялічылася ў 19 разоў. Але я бы не сказал, что у Беларусі, ну, як меней у Міністэрстве адукацыі гэтым задаволеныя. Я заўважыў, былі і выступы рэктара БДУ, вельмі такие таксама агрэсіўныя, што не трэба ехаць вучыцца ў Россию, тут хапае наших універсітэтаў. І ад Міністэрства адукацыі нашага штосьці было у бок руссупрацоўніцтва. Што менавіта, я не ведаю, бо адкрытай прасторы публічнай не было, але быў публічны адказ Прымакова, гэта кіраўнік Россупрацоўніцтва, такі вельмі агрэсіўны, што, мол, не трэба нас абвінавачваць, што мы тут арганізавалі ўцёкі мазгоў з Беларусі, вернуцца ваши беларусы назад, а вось вы лепш бы паглядзелі, колькі, і вось такой тэрмін прагучаў, уганяют, колькі беларусаў уганяюць у Польшу. Ну, вось нібыта прымусам туды вядуць. Вось. Тое, што тычыцца Китаю, я бы не сказал, что там такая вось, ну, падобная на расійскую палітыку вельмі актыўная. І там, дарэчы, вось Китай, ён не дае звесткі у Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, но ўвогуле дакладна не ведаем, колькі там вучацца беларускіх студэнтаў. Ну, вось дзесьці там у китайских медыа неяк там гучала, что там каля там 1500-2000, вось, ну, у России вучыцца сёння больш за 9000 беларусаў, то бок, ну, бачна, что гэта все ж таки розныя маштабы. І яшчэ раз, Китаю і Беларусі у плане вышэйшай адукацыі не настолькі цікавая, як гэта цікава России. Ну так, безумоўна. Дзякуй. На завяршэнне я хацеў бы трошку звярнуцца да іншай тэмы. Яе акурат таки падказала, нагадала наша глядачка, наша агульная з вами знаёмая Лерка Люстэрка. Спадар Павел, вялікі дзякуй за тое, што учора сказалі на начы нерастраляных паэтаў. Мяне ў свой час уразіла колькасць партрэтаў рэктараў, дэканаў і выкладчыкаў з адной датай смерці, не паэтамі адзінымі. Мы, дарэчы, вось таксама разважалі на гэтую тэму днямі з жонкай про тое, што мы кажам ноч расстраляных паэтаў, але паэтаў там было траціна, можа нават меней ад усіх расстраляных у гэтую ноч. Там было вельмі шмат навукоўцаў, выкладчыкаў, дактароў, інтэлігенцыі. Усё ж такі, як вы лічыце, што, як нам трэба, можа, змяніць падачу, ці што зрабіць, каб не забываліся і пра іншых, тых же самых навукоўцаў, выкладчыкаў, дэканаў, рэктараў, якія патрапілі пад той каток сапраўднага генацыду беларускага народа, а не таго генацыду, пра які нам зараз швед спрабуе давесці. Ну, глядзіце, вось ёсць розныя лічбы, колькі людзей было расстраляна у тую ноч з 29 на 30 кастрычніка. 102 чалавекі, 132. Ну, хутчэй за ўсё, што быў першы спіс, які уласна падпісываў Сталін, там Молотов і яго памагатыя, і ў гэты спіс яшчэ дадалі мясцовыя НКВДшнікі. Ось, у любым выпадку па такіх
самых вялікіх падліках 22 чалавекі былі з тых, хто быў звязаны з літаратурай. Гэта былі не толькі пісьменнікі, былі і літаратурныя крытыкі. І, конечно, ўражвае, што вось у гэтую ноч было забіта 3 рэктары беларускага дзяржаўнага універсітэта. Гэта вось шакуе. 13 выкладчыкаў, навукоўцаў, даследчыкаў, наркомы асветы таксама вось трапілі у тую ноч. І зразумела, што гэта была не адзіная ноч, іх было шмат, і даследчыкі кажуць, што былі іншыя яшчэ больш жудасныя па колькасці забітых. Гэта был сапраўдны такі тотальны тэрор, накіраваны на знішчэнне інтэлігенцыі, інтэлектуальнай эліты беларускага грамадства. І калі там вось абагульніць гэтыя лічбы, то атрымліваецца, што больш за 30 акадэмікаў і членкораў былі рэпрэсаваныя. Калі ўзяць рэктараў беларускага дзяржаўнага універсітэта, з 9 даваенных толькі 2 асобы, хутчэй за ўсё там выпадкова яны пазбеглі рэпрэсій. Усе наркомы асветы, ну асвета тады гэта была і адукацыя, культура у адным міністэрстве, усе былі расстраляныя. 10 рэдактароў газеты «Звезда», усе были расстреляны. Ну и самая, вот, на мой погляд, жудасная лічба, вось у 1934 году было 134 аспиранты. Вось гэта таленавітая моладзь, да, у Академии наук, а у 1938 году засталося усяго 6 человек на воле. Гэта было тотальное вынішчэнне, і яно тычылася не толькі беларусаў. Яўрэйскую эліту таксама вынішчалі. Латышоў, літоўцаў. У Акадэміі навук был літоўскі аддзел у сектары нацменшынств, аддзел гісторыі культуры. Усіх рэпрэсавалі да адзінага. Там было 2 акадэміка. Аднаго выслалі ў Казахстан, другога 10 гадоў у ГУЛАГ. Просто вынішчалі разумных, адукаваных людзей. І ўсё гэта спалучалася. Паглядзіце, рэформа 1933 года беларускага правапісу, яна сказіла традыцыйныя там нормы вымаўлення, лексіку гістарычную павыкідалі. Гістарычная памяць таго ж самага Францыска Скарыну раптам абвясцілі сярэднявечным монахам ці марашалам. Якім там монахам, ён ніколі блізка там не был. Но вось ёсць беларускі даследчык у Швецыі, Котлярчук, ён мэтанакіравана даследаваў рэпрэсіі сярод гісторыкаў. Было 52 профессиональных гісторыка у пачатку 30-х гадоў, у канцы 30-х гадоў один застался. І вось чаму гэты геноцид? Был такі чалавек Рафаэль Лемкін, наш земляк, каля Ваўкавыска ён нарадзіўся, цудам пазбег Холокосту, паспеў збегчы ў 1939 годзе, апынуўся у ЗША, і там ён займаўся тэмай геноциду. І дзякуючы яму у 1948 годзе Арганізацыя Аб'яднаных Нацый яна прыняла канвенцыю о прадухіленні геноциду. Але гэта юрыдычны документ. А Лемкін, ён пакінуў вялікую спадчыну навуковую, і ён пісаў, што геноцид гэта не толькі вось як нацысты вынішчалі тотальна ўсіх яўрэяў, усіх цыганоў і гэтак далей. Гэта не абавязкова рабіць. Мэта геноциду – гэта знішчэнне сацыяльнай групы, гэта знішчэнне народу, гэта знішчэнне нацыі такім чынам, каб людзі перасталі быць супольнасцю. І Лемкін ён пісаў, што геноцид – гэта мэтанакіраваны план, які вось мае на мэце менавіта гэта, каб пасля
народ ці нацыя яны зачаклі як вось расліну, за якой перасталі даглядаць, якую перасталі паляваць вадою. І Лемкін ён пісаў, што вось гэты культурны геноцид ён уключае ў сябе вынішчэнне культурнай эліты, вынішчэнне помнікаў архітэктуры, вынішчэнне нацыянальных сімвалаў, вынішчэнне кніг, бібліятэк і гэтак далей, гэтак далей. І вось усё гэта мы бачым у 30-е гады, і таму можна, вось, зыходзячы з таго, што пісаў Рафаэль Ленкін, сказаць, што гэта быў культурны геноцид. І я хочу падкрэсліць, што гэта было па ўсяму Савецкаму Саюзу. Нішчылі інтэлігенцыю ва ўсіх народаў. Я вось займаўся трошки гісторыяй саамаў. Маленькі народ на Кольскай паўвыспе. 1800 чалавек. У 20-е гады у іх толькі-толькі стала стварацца невялічкае кола настаўнікаў. Склалі граматыку, склалі азбуку, появіліся там падручнікі і гэтак далей. У 37-м годзе расстралялі 100 чалавек. То есть уявіце себе, с 1800 расстреляли 100. Усіх, хто был пісьменны, просто позабивали. І гэта было по ўсяму Савецкаму Саюзу, але зноў жа таки наши гісторыкі, якія займаліся падлікамі, я кажу, што вот таких памераў, як у Беларусі, ну, можа, у саамаў, больш нідзе ў Савецкім Саюзе не было. І калі взять пісьменнікаў, то загульнай колькасці пісьменнікаў, якіх знішчыў Сталін, беларусы складалі каля 25%. Таму гэта геноцид. Гэта трэба прызнаваць. Так, сапраўды, гэты геноцид, безумоўна, Савецкі Саюз, але прыйшло гэта ўсё ў Беларусь з усходу. І як бачым, працягваецца гэтая ідэалогія, вось гэты геноцид ляжыць у падмурку ідэалогіі ці нават нейкай ідэі нацыянальнай сённяшняй Расійскай Федэрацыі. Гэта маё такое меркаванне, можна з ім не пагаджацца. Дзякуй вялікі, спадар Павел. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што з намі ў эфіры быў дарадца Святланы Ціханаўскай па навуцы і адукацыі Павел Церашкович. Дзякуй вялікі, прафесор. Дзякуй вялікі вам і дзякуй вялікі гледачам і слухачам. Да пабачэння. Жыве Беларусь.